Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, коли Єсус одиходив оттуль, і шли за ним двоє сляпих, які кричали: «Змилуйся над нами, Сине Давида». І коли он прийшов у дом, сляпые подошли до його, і каже їм Єсус: «Ці вірите, що я можу зробити гэта?» І вони кажуть йому: «Так, Пане». Тады ён докрануўся до вачэй іхніх і сказаў: «Нехай станецца вам паводле веры вашай». І адкрыліся іх вочы, і Езус сурова наказаў ім: «Глядзіце, каб ніхто не даведаўся». А яны, калі выйшлі, абвясцілі пра яго па ўсёй той зямлі. Гэта слова Пана. Умилованные у Христе, братья и сестры, это великая ласка, великий дар, які часто мы з вами собі не усведомляем, чим сапраўды з'являються реколекції, чим на самой справе з'являється дар костёла, дар веры, дар молитвы, дар споведи, дар найсвятейшей ахвяры святой імши. Ёсць у нас у людей такая спакуса спыніцца толькі на тым, што знешняе, узяць ад Бога толькі пару процентаў і сказаць: «А мне гэтага хопіць», пераступіць парог касцёла і не ўзяць усё тое, што Бог хоча даваць. А Ён так многа хоча нам расказаць, а Ён так многа хоча нам паказаць, а Ён так хоча, каб мы вельмі многа бралі, бо гэтага патрабуем. І таму на пачатку гэтых рэкалекцый у гэтым святым месцы, у доме Марыі, у яе фацімскім санктуарыі, тут у Жодзіне, нехай кожны з нас у сваім сэрцы папросіць: «Боже, дакраніся Духам сваім святым да майго сэрца, дакраніся да майго розуму, дакраніся да вушэй душы маёй, дакраніся да вачэй душы маёй, каб я пачаў бачыць тое, што Ты хочаш паказаць, каб пачаў чуць тое, што Ты хочаш сказаць, каб зразумеў тое, Божа, што Ты гаворыш і паказваеш мне». Перажываем цяпер, дарагія браты і сёстры, час адвенту. Гэта бласлаўлёны час, вельмі важны, калі Касцёл заклікае нас яшчэ раз успомніць пра тое, у чым сэнс нашага жыцця. Іншымі словамі, у чым мэта твайго жыцця, твайго мужа, тваёй жонкі, тваіх дзетак, якія, можа, цяпер бегаюць па касцёлу, ці, можа, дзесьці далёка ад Жодзіна. У чым сэнс? А сэнс у тым, што гэтае зямное жыццё вельмі кароценькае, маленькае, і оно так хутка прамінае. І ад гэтага зусім маленькага і кароценькага, і, здавалася б, такога малаважнага, так многа залежыць цэлая вечнасць. І гэтая цэлая вечнасць, якая нас чакае, залежыць канкрэтна ад гэтай хвіліны, ад гэтага моманту,
ад гэтага дня, што ты цяпер зробіш, як ты цяпер паступіш, якім зробіш свой наступны крок, ці ён прывядзе цябе да неба, ці да пекла. Адвент – гэта час, калі мы закліканыя да таго, каб яшчэ раз успомніць, што ўсё нашае зямное жыццё праходзіць у цені вечнасці, у чаканні вечнасці. І як бы мы ад яе не ўцякалі, ніхто не ўцячэ. Ці верыць, ці не верыць, ці задумваецца, ці не. Як бы далёка чалавек не ўцякаў ад Бога, усё роўна раней ці пазней прыйдзе той момант, калі Бог скажа: скончыўся час міласэрнасці, скончыўся час ласкі, скончыўся час зямнога жыцця, скончыўся час, калі табе так многа было дадзена. І цяпер усё тое, што ты, чалавек, сеяў, цяпер будзеш пажынаць. Хто сеяў на вечнасць добрыя плады, пажне гэтае дабро на жыццё вечнае ў небе. Хто сеяў грэх і зло, той будзе пажынаць плады зла, страшныя і жахлівыя ў пекле. Не хоча Бог, каб мы скончылі ў пекле. І таму кажа нам вуснамі касцёла: Адвент, Адвент, я твой Бог, я прыйду намнога хутчэй, чым табе здаецца. І я прыйду хвіліну, у якую ты не спадзяешся. Прыйду, каб цябе забраць. І як жа я хачу, дзіця маё, каб ты на гэтую хвіліну быў гатовы, каб ты на гэтую хвіліну была гатовая. І таму в Адвенце слово, якое часта мы паўтараем у нашых малітвах, у набажэнствах, гэта чаканне. Чакаем прыйсця Збавіцеля. Чакаем. Сколькі ў нашым жыцці мы ўжо перажылі розных чаканняў. Старэйшыя людзі, прысутныя тут у касцёле, маглі б тут стаць перад алтаром і расказаць пра столькі момантаў чакання ў сваім жыцці, каго толькі не прыходзілася нам чакаць, і чаго толькі не прыходзілася нам чакаць, і якім толькі не было тое чаканне ў нашым жыцці. Былі такія моманты чакання, такія маленькія адвенты у нашым жыцці, якія былі вельмі радаснымі. Нам так хацелася, каб хутчэй яно прайшло і здзейснілася гэтае чаканне. І надышоў той момант чаканы, момант сустрэчы з нейкай асобай, з нейкай сітуацыяй, з чымсьці, чаго нам вельмі хацелася. І, напэўна, чым больш чалавек пражывае на гэтым свеце, тым больш у сваім жыцці сустракаецца з такімі маленькімі, а можа вялікімі адвентамі, такімі перыядамі, момантамі ў сваім жыцці, калі чакае чагосьці або кагосьці з вялікім страхам, з вялікім непакоем, бо баімся таго, што можа надысці. Баімся, бо адчуваем нашую негатоўнасць да таго, што мае надысці. І сёння, калі мы ўсе разам збіраемся на рэкалекцыі, дарагія браты і сёстры, касцёл кліча, заклікае нас, каб мы, гледзячы на гэты хрысціянскі адвент, гледзячы на тое, чаго на самой справе мы павінны найбольш чакаць і да чаго найбольш быць падрыхтаванымі, на спатканне з тым, хто нас выляпіў, хто марыў, хто думае пра нас, хто клапоціцца пра нас, на спатканне з нашым Богам, каб у кантэксце гэтага хрысціянскага адвенту паглядзець на ўсе тыя розныя тысячы, сотні адвентаў, якія мы перажываем у сваёй штодзённасці. Усе нашыя чаканні, і радасныя, і смутныя, і шчаслівыя, і няшчасныя,
Бог не хоча, каб усе гэтыя адвенты мы выкідвалі, бо нічога не выкінеш са свайго жыцця, нічога не вырвеш і ні ад нічога не ўцячэш. І не трэба ўцякаць, і не трэба хаваць, і не трэба забывацца. Трэба уплесці усе гэтыя адвенты сваёй штодзённасці у той вялікі, найважнейшы адвент пад назвай «Жыццё чалавека», «Зямное жыццё чалавека». І хачу запрасіць вас, і будзем разам маліцца і старацца на працягу гэтых кароткіх дзён адвентовых рэкалекцый прыгледзецца да тых вельмі розных нашых жыццёвых сітуацый, да тых такіх звычайных, у кавычках, у двухкосці адвентаў, якія мы перажывалі, ці перажываем, ці будзем перажываць. Як гэта ўсё ўключыць у нашае жыццё з Богам, у нашыя адносіны з Богам, каб у нашым жыцці не было нічога такога, што не ўпісваецца у гэты вялікі адвент, у гэтую вялікую падрыхтоўку на сустрэчу з Богам. Ёсць такая спакуса у нашым жыцці, каб дзяліць рэчы на Божыя і нябожыя, каб дзяліць сваё жыццё на хрысціянскія справы і на нейкія свецкія па-за Богам. Ёсць у нас такая спакуса, дзе нам здаецца, што мы тут самі справімся без Бога. Ён тут нам мала патрэбны, ён пачакае. Часам бываюць у нашым жыцці такія моманты, калі нам здаецца, што Бог ужо не памятае пра тое, аб чым мы яго прасілі. Ён забыў, а можа гэта не важна было ў яго вачах. І мы так, апусціўшы смутна голову, не разумеючы некаторыя свае жыццёвыя сітуацыі, неяк пробуем пражыць гэтае жыццё, неяк пражыць гэты дзень да вечара. І можа нам здавацца, што нейкі пражыты дзень, ён прайшоў упустую. І толькі там, на другім баку жыцця, убачым, што ні аднаго дня у нашым жыцці не было пустога. Ні аднаго дня у нашым жыцці не бывае безбожнага. Ні аднаго жыцця, ні аднаго дня не бывае такога, каб яно не мела сэнсу. Толькі ёсць людзі, якія хочуць задумацца, хочуць зразумець і хочуць не абы-як пражыць жыццё, а ёсць такія, якія дазваляюць камусьці накіроўваць, весці іх. І ім здаецца, што гэта ўсё выпадкова, што выпадкова сёння нам з вамі захацелася сабрацца на рэкалекцыі. Выпадкова сёння мы цяпер на гэтай імшы тут знаходзімся. Святое Пісанне вучыць нас аб тым, што выпадковасцей не бывае. Хтосьці з вялікіх святых сказаў, што выпадковасць – гэта адно з імёнаў Духа Святога. Што тое, што людзі свецкія, далёкія ад Бога, называюць выпадковасцю, то хрысціяне ведаюць, што гэта Дух Святы пакіраваў, што гэта провід Божы пакіраваў. І калі мы пачынаем перажываць усе свае дні разам з Панам Богам, калі мы пачынаем уплятаць усе свае перажыванні ў свае адносіны з Богам, і калі ператвараем усё сваё жыццё і кожны дзень у такі вялікі адвент, вялікую падрыхтоўку на найважнейшае спатканне ў нашым жыцці, тады зусім іншымі колерамі свеціцца кожны наш дзень, кожны учынак, кожнае спатканне. Усё выглядае ў жыцці зусім па-іншаму. І тады мы не спім і не прасыпаем тыя важныя моманты. І тады мы не праходзім і не прапускаем нічога міма. Мы ўсё заўважаем, мы ўсё цэнім, мы ўсё бачым і мы ўсё разумеем. І чым далей, тым больш разумеем. І чым далей, тым больш выразнай становіцца мазаіка нашага жыцця.
І калі мы ў дзяцінстве глядзім на гэтыя рассыпаныя пазлы нашага жыцця і зусім не ведаем, для чаго яны нам дадзеныя, то чым больш разам з Езусам мы пачынаем усе гэтыя пазлы складваць, тым больш пачынаем разумець, што ні адзін з гэтых пазлаў нашага жыцця не быў выпадковы, не быў дадзены проста так, а кожны быў дадзены, каб заняць нейкае месца у гэтай агульнай карціне нашага жыцця, якое ніякім іншым пазлам не заменіш. Усё ў тваім жыцці важнае, усё ў тваім жыцці патрэбнае, усё ў тваім жыцці мае сэнс. Трэба толькі захацець, пачаць, глядзець і слухаць і разумець. І цяпер маленькае практыкаванне. Тут ёсць дзеткі ў касцеле, напэўна, на катэхезу ходзяць. Задам одно пытанне. І да тых дзяцей, которым уже по 80, і тым дзецям, которым по 8. Дарагія дзеткі, скажыце, калі ласка, быў такі выпадак аднойчы у спатканні Езуса з апосталам. Калі ён прамаўляў, падышлі пэўныя людзі да Езуса і запыталіся ў яго: «Пане Езу, а якая ж з усіх Божых запаведзяў найважнейшая?» Што адказаў Езус? Хто памятае? Можете руку падняць, хто памятае. Вот, бачыце, паўкасцёла паднялі рукі, все ведаюць. Якая запаведь найважнейшая? І калі Езус пачаў расказваць пра найважнейшую запаведь, то многія людзі кажуць, што найважнейшая запаведь і найважнейшае слова у Бібліі якое? Любоў. Так мы все любім гаварыць пра любоў. А знаеце, што я вам скажу? Неправда. Найважнейшая запаведь не любоў. Правакацыйна ксёндз Андрэй гаворыць, правда? Чаму не любоў? А што ж тады, калі не любоў? І калі ў Езуса запыталі: «Адкрыйце дома ў Евангеллі, пачытайце», то Езус сказаў так: найважнейшая Божая запаведь гучыць так. Першае слово запаведзі найважнейшае. «Шимма Ізраэль». Па-яўрэйску: «Слухай, Ізраэль». І далей: «Я Пан Бог твой, Бог адзіны, любі Пана Бога». Але мы навучымся любіць і зразумеем, што такое любіць, калі ў нашым жыцці будзе прысутнічаць, калі ў нашых адносінах паміж мужам і жонкай, бацькамі і дзецьмі, чалавекам і Богам усё будзе пачынацца з таго найважнейшага слова: «Не любі». Бо ведаеце, што ў наш час людзі у што ператварылі слова «любоў», уже нават саромеюцца называць гэтае слова. Так яго спаганілі. Чаму? Таму што крычаць «любоў», не ведаючы нават пра што крычаць і пра што гавораць. І нават не ведаюць, што называць любоўю, а што не называць любоўю. Чаму? Таму што трэба пачынаць не з любові, а трэба пачынаць з умення слухаць. Слухай. Паглядзіце, дарагія браты і сёстры, што галоўная праблема у адносінах паміж людзьмі. Мы гаворым, што калі дзеці маюць праблемы ў адносінах з бацькамі, то бацькі часта кажуць: «Паглядзіце, якое непаслухмянае дзіця, якое яно непаслушнае». А калі хочуць пахваліць дзіця, то кажуць: «Паслухмянае, умее слухаць». Паглядзіце, насколькі нам прыемна, калі мы з кімсьці размаўляем і бачым, што той чалавек так уважліва нас слухае. І як жа нам непрыемна, калі нам хочацца нешта вельмі важнае камусьці расказаць, і бачым, што гэты чалавек можа сядзець насупраць нас, але ён абсалютна нас не слухае. Можна чуць і не слухаць. Можна глядзець і не бачыць. Можна
прысутнічаць, але цябе тут не будзе. Ведаеце, што ёсць такія людзі, якія вельмі часта бываюць у касцёле, фізічна прысутныя ў лаўцы, але рэальна на самой справе іх няма ў касцёле. Часам так правяраюць, ведаеце, ёсць такія бацькі, якія правяраюць дзяцей, пытаюць, альбо нават ксяндзы часам у парафіян пытаюць, пра што было сёння Евангелле, пра што расказвалася, пра што на імше, або пра што ксёндз на казанні гаварыў, альбо што было ў касцёле. І некаторыя не ведаюць, што сказаць, бо іх не было, бо яны не чулі і не бачылі, і яны былі адсутныя. І таму, дарагія браты і сёстры, Езус першае, што хоча сказаць нам у Адвенце. І першае, аб чым хачу папрасіць вас на пачатку гэтых рэкалекцый. Памаліцеся, папрасіце Пана Бога, каб навучыцца слухаць. Каб навучыцца слухаць сваіх блізкіх, пачуць, пра што яны гавораць, і слухаць не словы, але слухаць іхняе сэрца, іхнюю душу. Бо паміж радкамі вы так многа пачуеце. Часам мы так расказваем, мы ксяндзы, калі праводзім такія канферэнцыі для мужчын, для мужоў, і кажам ім, такія сакрэты расказваем ім, як сябе з жонкай паводзіць, і гаворым, калі ты прыходзіш дамой, і цябе сустракае жонка, і пачынае трошкі так на цябе абурацца і сварыцца, і шмат пытанняў табе задае, то яна не чакае ад цябе, каб ты адказаў ёй на ўсе тыя пытанні. Это крычыць яе душа, крычыць яе сэрца аб тым, што ты уже даўно яе не чуеш. І не важна тыя словы, якія яна табе гаворыць, але важна той сігнал, які яна табе пасылае, што перастаў слухаць. Паслухай паміж словамі сваю жонку, паслухай паміж радкамі свайго мужа, паслухай сваё дзіця, пра што крычыць яе душа, аб чым баліць сэрца, пра што марыць, чаго хоча. І ты так многа даведаешся. І калі становішся на малітву, то паслухай, што гаворыць табе Бог. І таму, дарагія браты і сёстры, у малітве ніколі не важны язык, у малітве важнае вуха. У малітве не важна тое, што кажаш, у малітве найважнейшае тое, што чуеш. Бо Бог і так наперад ведае ўсё, што ты яму скажаш. І трэба Богу гэта ўсё выказаць. І гэта трэба, каб ты перад Богам это ўсё выказаў, усё, што носіш у сваім сэрцы і думках. Але найважнейшае наступіць тады, калі ты перастанеш гаварыць, калі ўжо ўсё выкажаш і пачнеш слухаць. І, дарагія браты і сёстры, калі мы ператвараемся ў слух, той унутраны, духоўны слух, калі мы пачынаем прыслухоўвацца да таго, што адбываецца вакол нас, што цяпер адбываецца, чуеш? Што Бог цяпер табе гаворыць. І мы тады, разам з Езусам, калі пачуем Яго голас, праб'емся праз усе шумы нашага жыцця, то тады зусім інакш пачынаем чуць усё тое, што раней нам здавалася шумам, які перашкаджае. Усё зусім па-іншаму пачынаеш бачыць і па-іншаму чуць. Трэба толькі захацець это ўсё бачыць і чуць разам з Езусам. Ніхто нам не дапаможа. Ніякае спатканне, ніхто не залечыць слух нашай душы, ніхто не залечыць сляпату нашай душы. Ніхто не можа уваскрасіць, акрамя аднаго, акрамя Бога, акрамя Езуса. Толькі Ён лекар, толькі Ён збавіцель. Не так даўно расказалі мне такую гісторыю, падзяліліся адной сям'і. Это былі савецкія часы.
было двое дзяцей у сям'і, брат і сястра. Сям'я была веруючая, хадзілі ў касцёл, католікі, жылі ў такой мясцовасці, дзе быў касцёл. Ну і ў савецкія часы, як вядома, дзяцей не пускалі ў школу, забаранялі хадзіць, прыдумвалі розныя прыманкі і кнутом і пранікам, каб гэтыя дзеці не хадзілі да касцёла, не верылі ў Бога, не маліліся. І гэтыя і брат, і сястра, яны вельмі добра ў школе вучыліся. І настаўнікам гэтым савецкім, камуністам это не падабалася, ад іх таксама патрабавала начальства камуністычнае, каб гэтых дзяцей адвярнуць ад Бога. І што не рабілі гэтыя савецкія настаўнікі, камуністы, ніяк не маглі гэтых дзяцей адвярнуць ад Бога. Яны былі верныя, яны маліліся, яны добра вялі правільнае жыццё, яны добра вучыліся. І хлопец гэты, адзін з гэтых дваіх дзяцей, брата і сястры, вось гэты брат, ён меў вялікую мару. Ён марыў стаць лётчыкам. Лётаць у небе высока. Была такая ў яго мара. І калі ён заканчваў школу, то дырэктар школы паклікаў этого хлопца да сябе у кабінет і кажа: «Я ведаю пра тое, аб чым ты марыш. Ты ўжо хутка закончыш школу. Але каб быць лётчыкам, трэба быць такім добрым савецкім чалавекам. А савецкі чалавек не можа быць веруючым, павінен быць атэістам. І калі ты перастанеш хадзіць у касцёл, і калі ты на лінейцы перад усімі школьнікамі скажаш, што ты не верыш у Бога і што Бога няма, мы табе паможам. Ты на адны пяцёркі скончыш школу, і мы дапаможам табе пайсці вучыцца ў гэтае лётнае вучылішча, в авіяцыйны інстытут, і ты будзеш лётчыкам. Але калі ты будзеш далей хадзіць у касцёл, і калі будзеш верыць, то ты ніколі лётчыкам не будзеш, і мы не дазволім, каб ты на пяцёркі закончыў школу». І гэты хлопец стаў перад выбарам. Ягоныя сястры таксама прапаноўвалі, што толькі не прапаноўвалі, каб яна таксама выраклася Бога. Яна адразу адмовілася ад усіх прапановаў гэтых атэістаў. А хлопец пачаў сумнявацца. З аднаго боку ягоная вера, касцёл, Бог, а з другого боку яго юнацкая мара, якая можа ўжо цяпер здзейсніцца, мара ўсяго яго жыцця. І ведаеце, ён не ўстаяў. Ён згадзіўся. І ў сэрцы сваім думаў: «Я ж так у душы застаюся верыць Богу». Кажа: «Пане Боже, я ж ад Цябе не выракаюся ў сэрцы. Я проста так, дзеля кар'еры, дзеля той працы, дзеля маёй мары, проста публічна выйду і скажу, што я ў Цябе, Божа, не веру, і што Цябе нема, і што касцёл падманвае, і каб школьнікі каб у касцёл не хадзілі». І ён выйшаў на лінейцы на пачатку 11 класа, это ягонага было. І перад усёй школай, перад усімі выракся Бога, выракся касцёла, і перастаў хадзіць у касцёл, і перастаў маліцца. І спачатку яму здавалася, што то ён зрабіў толькі для віду, але пазней ён пачаў адчуваць у сваім сэрцы, што нешта у яго душы, нейкі агонь пагас, што ён раптам стаў сябе адчуваць такім унутрана пустым і пачаў на самой справе сумнявацца ў веры, ў Богу. І з вучобай, са школай і з паступленнем у яго ўсё шло, як кажуць, як па маслу. Ён вельмі добра скончыў школу. Яму дапамаглі камуністы паступіць у авіяцыйны інстытут. Ён быў вельмі паспяховым лётчыкам. Ён вельмі добра зарабляў. У яго была вельмі добрая кар'ера. І праз некаторы час ён жаніўся. Здавалася, шчаслівая сям'я. Не было там толькі аднаго, што магло камусьці здавацца дробяззю. Не было Бога.
не было веры і малітвы ў жыцці гэтага чалавека. А ягоная сястра за тое, што яна публічна адмовілася адракацца ад веры і ад Бога, ёй не далі магчымасці, хоць яна добра вучылася, скончыць школу з добрымі адзнакамі. Ёй не далі магчымасці паступіць у вышэйшую навучальную установу ў тыя савецкія часы. Пазней яна выйшла замуж, засталася хатняй гаспадыняй. У яе нарадзіліся дзеці, шчаслівая сям'я, спакойная, хоць яна не зрабіла ніякай вялікай кар'еры ў сваім жыцці. Прайшло некалькі гадоў такога сямейнага жыцця гэтага брата і сястры. І вось аднойчы гэты ўжо малады мужчына падчас аднаго з палётаў на істрэбіцелі, это было на ваенным самалёце, здарылася аварыя, адкрыўся люк гэтага самалёта, і ён атрымаў страшнае абледзяненне скуры. Яго пробавалі вылечыць гэтага чалавека, але у яго увесь твар, усё ягонае аблічча, усё лицо было страшна пакарожанае ад гэтага абмаражэння ў палёце. Ён застаўся жыць, але застаўся інвалідам. Пасля гэтага інцыдэнта, калі ён доўгі час ляжаў у шпіталі, яго выпісалі, і ён прыехаў дамой, і яго жонка, як убачыла, яна яго кінула, падала на развод. Не захацела жыць з такім чалавекам, назваўшы яго страшным уродам. І ён у гэтай сваёй роспачы, застаўшыся адзін, не ведаў, што рабіць, як далей жыць. Ён далей ужо не мог лётаць. Ён застаўся пенсіянерам, інвалідам. Каб неяк супакойвацца, пачаў выпіваць, а пазней усё больш і больш выпіваць. І спіўся. І скончыў чалавек гэты вельмі страшна. І перад смерцю, калі ён ужо адчуваў, што ўжо знаходзіцца на вельмі глыбокім дне ў сваім жыцці, ўжо далей няма куды, ён знайшоў у сабе сілы, каб прыйсці да касцёла. Это быў першы раз ад таго моманту, калі ён публічна, будучы школьнікам, выракся Пана Бога. Прайшло ад таго моманту каля 30 гадоў, калі гэты чалавек зноў пераступіў парог касцёла. І ён расказваў ксяндзу, што вельмі моцна сумняваўся. Спачатку яму здавалася, што гэта ўсё не мае сэнсу. Бога ж няма. А калі і ёсць, то Бог мне не прабачыць. Таму што іншыя людзі, калі чулі, што я выракаюся Бога і касцёла, можа, і яны засумняваліся, і яны перасталі маліцца і хадзіць у касцёл. І гэты чалавек сам сябе катаваў, сам сабе будаваў пекла ў сваім жыцці. Але, кажа, у пэўны момант я адчуў у сабе нейкую ўнутраную сілу, нейкі голас, які не пераставаў мяне мучыць, не пераставаў мяне клікаць, каб я пайшоў. І, кажа, пасля доўгіх такіх роздумаў і барацьбы з самім сабой я вырашыў, пайду. Хай мяне ксёндз выганіць. Хай мяне абзавуць. Хай са мной што хочуць робіць. У яго быў такі страшны адвент у ягоным жыцці. Такое страшнае чаканне на спатканне з Богам. Ён так баяўся гэтага спаткання з касцёлам. Ён так баяўся споведзі, да якой так хацелася схадзіць. Ён так баяўся той камуніі, якой так прагнула яго душа. І былі людзі, была ягоная сястра, якая не пераставала за яго маліцца. Са сваімі дзецьмі, са сваім мужам. Яна не пераставала маліцца і пры розных нагодах яму нагадвала, намякала, што варта было пайсці да споведзі, варта было пайсці да касцёла. І гэтыя малітвы яны выпрасілі ў Бога ласку для яго. Это тыя малітвы, тая Божая ласка, яна не давала пакоя яго душы, мучыла яго ізнутры. Эта ласка як магнітам цянула яго. І калі ён прыйшоў да касцёла, паспавядаўся. І ведаеце, што ён казаў, што
адчуваў сябе так, як бы нанова нарадзіўся. Пачалося новае жыццё. І пасля той споведзі, пасля тых доўгіх гадоў бязбожнага жыцця, гэты чалавек расказваў, што нешта ўва мне змянілася. Ён кажа, так, як бы я спаў і праснуўся. Так, як бы хтосьці замарозіў мой розум, а тут раптам на мяне найшла такая яснасць разумення ўсяго. Яснасць, як трэба жыць і што рабіць. І гэты чалавек кажа, у маім сэрцы надышоў такі спакой, якога я не памятаю, калі я яго мог адчуваць. І яму не хацелася ўжо піць. І ў яго сэрцы не было ўжо роспачы. Ён ужо цаніў кожную хвіліну, якую далей мог жыць. Ён цаніў кожную імшу і кожную камунію, да якой зноў мог прыступіць. Ён прыходзіў у касцёл, сядаў в апошнюю лаўку і на кожнай імшы плакаў ад шчасця. Ягоны адвент закончыўся шчасцем, хоць быў вельмі цяжкі і быў вельмі цёмны. І гэтае шчасце працягвалася, дарагія браты і сёстры, роўна 1 год. Роўна праз год ад таго моманту, калі ён вярнуўся да Бога, ён памёр. Яго на пахаванні была ўся парафія. І ўсе на пахаванні расказвалі пра гэтага чалавека, якім прыкладам веры на працягу ўсяго года ён быў для многіх парафіянаў, якія доўгія гады хадзілі ў касцёл, але толькі гледзячы на гэтага чалавека, ўжо не маладога, ім станавілася сорамна, што яны так часта былі ў касцёле, але калі бачылі, з якім жарам, агнём у вачах ён моліцца, з якім трапятаннем ён ідзе да камуніі і з якой пакорнасцю ён ідзе да споведзі, ён быў для іх прыкладам веры. Бог умее чыніць цуды ў нашым жыцці, тады, калі мы адкрываемся на дзеянне Яго ласкі. І, дарагія браты і сёстры, нам можа здавацца, што нам яшчэ такі доўгі шлях у нашым адвенце. Але можа быць так, што сёння ў гэты святы вечар, тут у гэтым касцёле, адзін з тваіх адвентаў закончыцца. Тое, што не давала табе зрабіць нейкі важны крок, нейкае важнае рашэнне прыняць у тваім жыцці, сёння тая хвіліна, цяпер той момант. Скажы, Езу, растапі камень майго сэрца. Езу, разбуры гэтую сцяну, якая дзесьці там мяне трымае і не пускае. Езу, дай мне такую веру, дай мне такую малітву, дай мне такое разуменне, дай мне такое уменне пачуць і ўбачыць, якое ты даваў столькім людзям. Гісторыя Новага Запавету, гісторыя прышэсця Езуса першая, пра якім чытаем мы ў Евангеллі, першая асоба, з якой пачынаецца Новы Запавет, это быў Захарыя, які прыйшоў памаліцца. І Бог яму першаму сказаў пра тое, што вось зараз прыйдзе Месія. Вялікі адвент Старога Запавету заканчваецца, і ўжо зараз распачнецца нешта зусім новае. Слова Захарыя перакладаецца са старажытнай яўрэйскай мовы як Бог памятае. Бог памятае пра ўсе твае малітвы. Бог памятае пра ўсе твае адвенты. Бог памятае пра ўсе твае чаканні. Бог памятае пра ўсе твае мары, пра ўсе твае надзеі. І Ён сёння прыходзіць і кажа, я не забыў, я ўсё памятаю, і цяпер прыходжу, каб здзейсніць усе твае мары, найпрыгажэйшыя. Адвент ён не вечны. Адвент ён вельмі кароткі. Адвент – это тое, што пачынаецца, можа, ў страху і неразуменні, але тое, што заканчваецца у вялікім трыумфе Бога, у здзейсненні тваіх мараў такім,
якога ты і блізка не мог спадзявацца. Ніхто не спадзяваўся у старым запавеце, што калі Бог прыйдзе, то прыйдзе так, як Ён прыйшоў тады ў Бэтлееме. Што Ён прыйдзе не толькі, каб даць нейкі падарунак, каб нейкае шчасце даць, а Ён прыйдзе, каб даць самога сябе і не пераставаць аддаваць самога сябе. І прыйдзе, каб стаць адным з тваіх братоў, каб быць тваім братам, каб быць Богам з табою і ніколі цябе не пакінуць і даць табе ўсё, што табе будзе трэба. І нават калі памерлае уваскрэсне, і нават калі хворае ажывіць, і сляпое пачне бачыць, і глухое пачне чуць, і тое, што было бруднае, стане чыстым, і тое, што бязбожнае, паверыць, і той, хто нічога не разумеў, усё зразумее. Бог прыходзіць, Ён ужо вельмі блізка, і Ён так хоча, каб гэты адвент як найхутчэй закончыўся, і каб усе адвенты твайго жыцця як найхутчэй закончыліся. І Ён так хоча, каб гэты адвент быў часам не смутнага чакання, часам не чакання ў страху, але часам чакання з вялікай надзеяй, з ціхай радасцю, што Бог трымае руку на пульсе, што Ён усё зробіць, што Ён усё так, як трэба закончыць, і чакае ад нас толькі аднаго, каб мы б Яго паслухалі, каб зрабілі дакладна так, як Ён будзе казаць, каб, узяўшы аднойчы моцна Яго за руку, ужо больш ніколі гэтую руку не адпускалі. Амен.